Напярэдадні дня работникаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці у кожным раённым цэнтры святочная ўрачыстасць. Вялікая зала палаца культуры сабрала аграрыяў і прадстаўнікоў перапрацоўчых прадпрыемстваў у Бярозе. Проделанная работа принесла свои плоды. Урожай зерновых и зернобобовых культур с учетом зерна кукурузы составил более 77 тысяч тонн в бункерном весе при средней урожайности 38,8 центнеров с гектара. Это на 9 тысяч тонн больше, чем в прошлом году. Рост урожайнасці па ўсіх сельгаскультурах адзначае кіраўнік раёна, але ёсць і рэзервы, таму вялікая праца наперадзе. Станоўчая дынаміка паказчыкаў і ў жывёлагадоўлі ў 1,5 разы за папярэднія 10 год павялічылася вытворчасць малака. Рэгіён на 3-м месцы ў абласным спаборніцтве па нарыхтоўцы кармоў і ў ліку 4 раёнаў, дзе акрэсліваецца больш 6 тысяч кілаграмаў малака, сярэдні надой ад каровы за год, азначае першы намеснік старшыні абласнога выканкама Мікалай Токар, які прымае удзел ва ўрачыстасці. Результаты села, результаты работы аграрного сектора Брещины довольно устойчивы, стабильны и находятся на хорошем подъеме. Брещина – лидер сегодня по многим направлениям в аграрном секторе в нашей стране. На 4% больше мінулагодняга ураджай зерневых. Амаль у 2,5 разы рапсу упершыню ў гісторыі аграрнага сектору Брэшчыны атрымалі 476 цэнтнераў ураджайнасць цукровых буракоў. На добрым пад'ёме жывёлагадоўля. Вобласць лідар у краіне па вытворчасці малака, на першым месцы па прывагах у свінагадоўлі, на другім буйной рагатай жывёлы. Паспяхова працуюць перапрацоўчыя прадпрыемствы. Тэмпы росту экспарту мяса-малочнай прадукцыі 118%. У кантэксце дасягненняў асабліва адчувалася значнасць ушанавання працаўнікоў аграрнай і перапрацоўчай вытворчасці. Практически приблизимся по окончанию года к 7 тысячам килограмм на корову. Это хороший результат, достойный, и за этим стоят люди. Самое главное. Для нас в деревне хорошо, мы держим свое хозяйство подсобное. Школа есть, детский сад есть, почта. А жилье у нас свое уже. Да. Мы выкупили жилье. Президентский домик у нас. Искренне хочу сказать сегодня спасибо огромное сельчанам. Спасибо тем, кто обслуживает сельское хозяйство. Руководителям сельхозпредприятий, председателям районных исполнительных комитетов, специалистам управления сельского хозяйства, специалистам во всех отраслях сельскохозяйственного производства, простым труженикам. Огромные слова благодарности от имени областного исполнительного комитета, от себя лично, от губернатора нашей области Лиса Анатолия Васильевича. Огромное спасибо перерабатывающей нашей отрасли, которая помогает и поддерживает сельчан. Спасибо всем тем, кто прикоснулся к этому нелегкому крестьянскому труду, кто оказал содействие и помощь. Промышленным предприятиям, которые в трудную минуту подставили плечо и тоже помогли сельчанам в уборке урожая, в его сохранности и в дальнейшей переработке. Спасибо большое всем труженикам села. С праздником, дорогие друзья. Всего доброго, счастья, добра, благополучия и хорошей погоды. А добры настрой удзельнікам святкавання падаравалі самадзейныя артысты арганізацый і культуры раёна. Праскоя Якіменка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».